and I will strike down upon thee with great vengeance and furious anger. Вітаюся, ви на каналі Гулець, а сьогодні ми протягуємо гуляти у Ведьмара 3. У минулій серії, значить, ми взяли собі замову на Грифона, і, значить, нам тепер потрібно знайти зельницю і висвітлити у Ляє, які там трави є, щоб зробити там принаду для пастки нашей. Ось. І, значить, ще нам прийдеться пойти до самого логова этого Грифону і поглядеть некоторые там деталі. Може ми там щось для себе висвітлимо, щось корисне, щоб створити там пастку. Ось, так що будем в ней крухаться. Коштовний груз. Карасей, нам потрібно буде знайти його груз, який він там стратив, згубив десь. Ну, файно. Там по дороге уже что-то знайдем. Пока что... Что тут у нас еще есть? Ага. Вот тут у нас зельница. Так, добре, это значит и хата. Ну, я думаю, яна не будет супраць, коли мы тут крыху возьмем ее траву. Намалёва. Ну, поглядим, что я нам расповеде. Я не перешкажаю. Наоборот, передай мне двоегрот. Гэта такі. Червоная кветка, ну, бачу, что говорю со знаўцам. Гэта моцна сказано, але все то я ў траве разумею. Наплакаць, что двоегрот атрутны. У великих дозах. У маленьких он притупляе боль, выкликая приемные сны. Гэта ўсё, что я могу зрабіць для яе. Гэта Грифон яе падраў? Ліну? Так. Напаў, калі яна ішла ўначы праз лес. Уначы? Цераз лес? У военный час? На спатканне бегла. Маладыя, вядома, з закахання на любое глупца гатовыя. Рана зацягваецца, але яна ўсё роўна памрэ. Кроў я пад чэрпам збіраецца. Гэтым мае эліксіры нічога не зробіць. Я мог бы паспрабаваць дамагчы яе. Ластава калечыць унутраныя крывацёкі. Але... Вядзьмарскія эліксіры не падыходзяць для людзей. Яна ўсё роўна памрэ. Так. Ціхай смерцю пад дзень сваіх цонных траў. А калі я дам яе ласаўку і нешта пойдзе не так, уся вёска будзе чуць яе выццё. Разумею. Рабі, як ведаеш. Тут у акрузе расце крушына. Ого, на дне ракі дзярычышча шырэй за ўсё. Але ж ты ведаеш, што калі яе выняць з вады, ну будзе смярдзець горш падалі, я на гэта і разлічваю. Я палюю на Грифона. Крушына мне патрэбна для прынады. Я вось думаю, пару гадоў тому под мостом завелись отопельники, усё вёскай прыйшлося скидываться, как копила на Ведьмара. Дык у кого ж так хапіла грошай, каб заплатіць за Грифона? У капітана Петра Саара, халерова ведае, неяк там яшчэ. Прыемна ведаць, што чорнае ад усяга сердца клопоціцца о людях. Нельга шануе адно — парадак. Грифон яго парушае, значыць, павінен знікнуць. Так, спачатку яны зберуцца з пачварай, потым з людзьмі. Ты ж не тутэйшая, так? Шмат у цябе гора. Занадта шмат да таго, каб правёў усё жыццё ў хаце на краі свету. Слушна. А ты кудысьці спяшаешся? Інакш не рабіў бы прынады, а пачакаў бы, пакуль Грифон зноў ударыць. Адчуваю, у нас бы вышла цікавая размова. Може, наступным разом? Ну, зрозуміло. Гадаю, все зрозуміло. Ага, а ось тут у нас уже і паляўнічы.
Твою ж налево, серьезно. А, ну, принувся по слідам. Зараз знайдемо його. Ти мислив? Чуєш? Ваўкі? Хотя не, дикие собаки. Так, яны больш небяспечныя, чым ваўкі. Собаки небяспечней за ваўкоў? Не перабольшвай. Кажу як ёсць, а ведаеце чаму? Не, але адчуваю, што зараз даведаюся. Бо ваўкі палююць, каб наталіць голад, а дзікія сабакі забіваюць для забавы. Зусім як людзі. Так, многому яны ад нас навучыліся. Дык чаму ж не жорсткасці? Я збіраюся на паляванне. Дзе ты знайшоў нельгарцаў, якіх забіў грыфон? А, зразумеў. Ты вязьмар. Забойца пачвар. Гэта пра вас у вёсцы гавораць. Так. Я вам покажу дорогу, вядома. Але сабак трэба перабіць, пакуль яны на кого не напалі. Дапаможаце? Калі мне шкада тупіць аб іх срэбныя мячы, значыць. Чаму бы не? Грыфон не ўцячэ. А вось сабакі могуць, так што ідзіце асцярожней. Даўно у вас непрыемнасці з гэтымі сабакамі? Пачатку вайны. Як жаўнеры цераз вёску ідуць, бабу згвалцяць ды задушаць, мужикоў заб'юць для забавы, каровы на мяса, а дварняку штурхаюць паходзячы. Ну і збіваюцца гэтыя шаўкі ў зграі. Позна, яны ўжо некага напалі. Ну-ка, ну-ка. Опа! Ух ты, холера, тихо. Ну-ка, не так резко. Опа! Хто яшчэ? Яшчэ, блин! Оп! Вось гэта у мяне рэакцыя мангуста. Чому по одному только, а? Спаленное мясо? Нормалево. Блин. Не поспели, уже когости съели. Дытер. Ведаешь его? Мы разом служили у пана, там, где теперь войско стоит. И он был конюшем, а я палёўнічым при пане. Але гэта было до того. Давно гэта было. До того, як что? До того, як мяне выгнали з вёскі. Что-то такого здрабіў? Нічога. Я вылюдак. Прабачце, не хачу я пра гэта размаўляць. Я таксама выродак. Так, але іншага роду. Калі гэта лікатрапія, я магу дапамагчы. Што? Лікатрапія, ваўквацтва. І я ўжо памагаў у такіх справах. Звычайна гэта простыя праклёны, якія сын абшарніка Фларыян і я кахалі адзін аднаго. Дытер заспеў нас на стайнях, мяне выгналі, а Фларыян павесіўся. Барон пачаў піць. Маёнтак прыйшоў у заняпад. Ось і ўся гісторыя. Мне вельмі шкада. Ай, што было, то і прыйшло. Мы ішлі нельгарцаў глядзець. Пойдзем. Ты ведаеш, што імя пра гэтага грыфона? Не шмат. Гэта збер не для мяне. Зато это для яго самы раз. Хаця б таму пацікаўся. Я па лесе ціха хаджу, так што на грыфон не пакмеціць.
О, хорош. Гэта тут. Один лежал там, у пенька, без головы. Другой висел на галинце, а кишки у его звисали аж до... Бежите себе. Что тут переживать? Гэта ж не люгарцы. Звычайные хлопчаки, толькі закутые ў чорное железо. Будьте здоровы. Нельгарцы тут нешта азначалі, але Грифон их перапыніў. Зямля чорная ад запечанай крыві. Табор. Так, я бачу, що нас там чекають ужо. Гэтыя следы даўнія, яны глыбей ужо. Солдаты ў даспехах, мусіць не люгарцы. Губло Грифона, дакладней, тое, што ад яго засталася. Цела праляжала некалькі тыдняў, ён быў яшчэ жывы, калі Грифон яго тут прынёс. І доўга паміраў. Косткі, каровіныя, сабачыя, чалавечыя, рэшткі за некалькі месяцаў. Лічынкі ў ранах уже вылупіліся, значыць яна мёртвая прынамсі тыдзень. Выходзіць другі Грифон самец. Глыбокія колатыя раны па ўсім целе, на кіпцерах і дзюбе ні следу крыві. Яна не абаранялася, мусіць яе засталі знянацку, пакуль яна спала. Краі дзюбы сцёртыя, у пашырцы сівыя валасы, ей было гадоў 10-20. Грифон заходзіць пару ў моладасці і так на ўсё жыццё, значыць самец прыкладна такого ж узросту. Жорсткая сцюка, густое апярэнне. Каралеўскі Грифон. Гэта тлумачыць, чаму самец, якога я сустрэў, быў такі агрэсіўны. Спачатку ён напаў на нельгарцаў тут, у лесе, а потым пачаў гойсаць па ўсёй акрузе. Ну, значит, он занимается просто на дадзены момент помстой. Спалили. Гэта мог зрабіць толькі чалавек. Гэта мог зрабіць толькі чалавек. Да, на жаль. Так, я поглядзеў тут усё ці не? Тут дзесьці побач мог... О, вось. Место силы. Арбалета у меня при этом няма пока что. Ну, файно. Крышину мы забрали. Ну, крыху больше его уводим. Клею уже тут. Чему бы и не. А, так там яшчэ один куфар. Ну-ка. У меня есть эликсир для Лены, ластовка. Вестник весны и символ адраджэння. Назва падыходзіць. Убачым. Як я казаў, ён можа ёй нашкодзіць вельмі моцна. На мяне ён дзельнічае адразу, але ў мяне абмен рэчаў хутчэйшы, і эфект выявіцца праз пару дзён. Дык што ты рашыў? Лепш паспрабаваць, чым сядзець клаўшы рукі. Падабаешся ты мне, ведзьмар. Ось. Возьми маленький подаруночек за то, что тебе не все ровно.
Слухайте, ну гэта ўжо лепей, чым нічога. Паглядзім, можа штосьці з гэтага атрымаецца. А що у нас там яшчэ такое ёсць? Пра што я мог забыцца? Там же было задание на конпатэльні, вось. Нам патрэбна там да бабусі нейкай падысці. Давайте подойдем до яе. Нармалёвую знагароду, можа там атрымаем. Давайте паглядзім. Што яна там можа нам запрапанаваць? Ну дык як же, золатка? Злітуешься над бабулькой? Замовы на патэль у мяне яшчэ не было. Добра, схожу, пошукаю. Блин, шукать тут патэльню? Не, ну пришпільна. Пришпільна з першого погляду. Так, ну поглядим, що у нас тут. На перший погляд тут увогуле нічого нема. Ні святла, нічого святого. Тіло. Зрозуміло? Адкуль пах. Треснутий монокль. Цікаво. Що ти сказав, Золотка? Нічого, нічого. Задушений, горотий. Остатні старі шнари, як у жовніра. А ось коли я сама з собою балбочу, кажуть, я цудовна стала. А ось і безценная патэльня. Толькі аддрайная да рэшты. Падобна нашаму таямнічаму гаспадару патрэбна была не яна, а сажа, каб зрабіць туш і напісаць ліст. Ну што, знайшоў патэльню? Нейкія дакументы. Спалены амаль дашчэнту, але некаторыя фрагменты, мабыць, можна яшчэ прачытаць. Ну што, знайшоў патэльню? Так, ну я так разумею, тут усё взял, що мог. Ну, я зрозумел. Добре. Давайте будем вертаться до бабули. Прошу, твоя патэльня. Моя? Так яна ж была уся чорная ад сажы, а ў гэту я б глядзецца магла, калі б хацела, толькі ўжо гады не тыя. Гэтаму пану была патрэбна мінута сажа, і ён яе шчысціў, зрабіў з яе туш. Відаць, яму трэба было нешта напісаць тэрмінова. А іншыя паперы спаленыя. А той другі? Мёртвыя. Пакліч пару хлопцаў, закапайце яго за вёскай глыбока, каб трупаеды не выкапалі. І па-добраму раю, не кажыце пра гэтую справу нелюгарцам. Пачакай, пачакай. Табе сёлетаю падзяку належыць, вазьмі, сыночак. На дорогу. Нормалёвая бабуся. Ну файна, хоць штосьці карыснае зрабілі. Так. Добре, з бабусі мы тут усё парабілі, що маглі. Значит, ось тут у нас ёсць дворф. О, якому там спалили хату, значится, ему там так само штосьці патрэбна. Як я памятаю, у мінулым разе, калі я праходзіў ведьмара, там патрэбна было менавіта адшукаць падпальшчыка. Ну, калі я правильно там усё памятаю, зараз паглядзім. Што тут здарылася? Да вось нешта холодновато мне стало уначы. Вось я развёў огонь под кузняй. Патрэскало так приемно, заодно и колбаску посмажил. Ну як ты думаешь, что здарылася, баран? Спалили меня халупа майстэрню, усё я страціў, усё. Сачы за словами, иначе я додам тебе несчастья. Ты кого-нибудь подозреваешь? Да усю вёску, я живу тут паўстагоддзя, думаю, яны мяне сваім лічаць, але ўсё памянялася, калі прыйшлі чорныя. Я адзін кавалю акрузе, так што даводзіцца і на гарнізон працаваць. Ляпаю пагнутыя панцыры, падковы стаўлю. Усё такое.
Нельгатцы не платят ни гроша, дают столько материалы и загадывают, а люди-то не верят. Я думаю, что я богатей на их несчастьях. Сплю на куже золота, я шел як смог. Перестали со мной размовлять, плюются при выгляде меня. А теперь вот это. Я могу настиг гэтага падпальшчыка, калі ты готовы заплатить. Няшмат у меня засталося, але я дам тебе ўсё, абы ты прывёў гэтага сушанага сына. У ноч пажару я чуў, як нешта варушыцца за хатай. Я потым паглядзеў, але ніякіх слядоў не знайшоў, но у меня ж няма кацяных вачэй. Добра, удачы. Габлюшка ад гніву, падпальшчык, відаць, запаліў тут паходню, кінуў яе на дах. А потым пайшоў у бок саду. Сляды ботаў, мужчынскія, вялікі памер. Так, далёка ты выйшаў, ці не? Відаць, чалавек яшчэ быў п'яны. А дзе сляды? Ось яно. Я не бачу, куды ісці, а ось. О, тихо, тихо, блин. Ты шо, ошалел, блин? Ну давай. У яго ішла кроў, але не моцна. Рана была не глыбокая. І куди ти побіг? Падпальшчык ты наш. А, госі пайшлі адсюль. Тут след обрывается. Але я змагу пазнаць яго па ране. Так, я думаю, яны не будут супраць, что я крыху абрабаваў. Аво, ты глядзі. Гэта мусіць ён. Здорово. Поганая рана. Нарвался на топельника? А тебе ебе. Ого. Ён не толькі падпальшчык, але і мастер дасыпнага адказу. Ну пойдзем, каваль з табою паговорыць хоча. Я з нелюдзьмі не размаўляю, таму што яны вырадкі ўсё. І чырваналюды з іх найгоршыя. Рагныя, як сарокі, за золото ўсё зробяць. Мячы куюць, якім нам нельфы потым гола рэжуць. Праўду я кажу. Паслухай, давоімся. Як чалавек з чалавекам. Ты мяне не выдавай, а я табе заплачу. Матухнуў мяне праставілася нядаўна. Прадаў я яе інструменты. Нешта ўжо патраціў, але што засталося, будзе тваё. Не, чел, выбачай. Хоць ты супраць Нільфгарда, але, ну, дварф усё ж такі, ну, я лічу, ён не вінаваты, таму... Я ў адрозненне ад сарок і чырваналюдаў не прагны, так што ты мяне не падкупіш. Ах ты, сука! Зараз ты мяне атрымаеш. Супакойся і ідзі са мной. І ўсё. Не патрэбілася нават яму твар начысціць. Ну шо, гном, я тебе тут прывёў твоего подпальщика. И он нам зрабіў яшчэ і знижку. Прамалёва.
У меня две новины, добрая и дрэнная. Добрая ў тым, што капітан нельгарскага табору ведае, дзе шукаць Йенніфер. А дрэнная, мы павінны забіць левого грифона. Чаго я яшчэ мог папросіць замену 2 ведзьмяроў? Ну расказвай, што ты даведаўся. Грифон кінуў логава, так што давядзецца рабіць прынаду. Ну і як поспехі, крушыну я знайшоў. Сам раз. Пахне моцна. Хутчэй уже смярдзіць. Глядзі, які делікатны знайшоўся. Гнілое мяса, гной, мачавіна, звычайныя пахі вёскі. Памятаеш, як мы ў Традагоры на смецніку палявалі на рыгера? І потым паўдня ў лазні адскрабаўся. Забудзеш тут. Мы як сустрэнемся, ты заўсёды гэта напамінаеш мне. Я сёлета даведаўся, гэта самец, у яго было кубло ў лісіным гары. Нельгарцы спалілі кубло, забілі самку, разбілі яйкі і вырашылі, што справа зроблена. Вечна адно і тое ж. Няма каб адразу паслаць за прафесіяналам, усё робяць па-свойму. А выходзіць толькі горш. Ну добра, усё гатова. Дай толькі ведаць і прымемся за працу. Убачымся. Ну што ж, давайте тады, хлопцы, у наступнай серыі ўжо будзем, значыцца, паляваць на грифона, а ў гэтай будем с вами развитываться. Тому давайте, тисните подобайки, комментуйте и обовязково сочите за моими проходженными. До новых встреч!